слухайте, гэта не запланавана. О, это мои слухайте, не запланавана, гэта мои выпускники. Дякую. Мне тут такий дивний був момент. Я проспівала Кант, і, може бути, криху, бачите, це, напевно, режисура спрацювала весни. Каб я вас не засмутила, каб не увела такі ось у сум. І хотела сказать, что вот гэтым Кантом я как раз и отчинила наш концерт, який, ведаеце, так цікаво почався у такий день, у Страстную пятницу. У Страстную пятницу день все ж таки святы для всех православных верников. И так супало, что мы сегодня открываем гэты этнографичный концерт. И как раз гэты Кант, гэтыя думки, гэтыя молитвы, гэты смуток напаткали недавно и всех христиан, и католицкой, и протестантской конфессии. И, конечно, тая споведь сердца моя прогучала менавіта ў гэтую пятницу, калі варта задуматься, про что мы живем, для чего мы живем, як варта кожное слово свое тратить на корысть. И гэты молитва и сердце хутка будуць пра збаўленне, якое нас чакае у нядзелю, у Пасху, у Воскресення Христова. І гэты дзень яшчэ жалобны, ведаеце, для ўсіх прысутных, і для нас і расійскай, таксама нашай грамады, і украінскай. Сёння ж яшчэ і дзень чорнобыльскай трагедыі, таксама 26 число. І, напэўна, сур'ёзна, што вот мы сабраліся сёння разам, менавіта ў гэты дзень, каб падтрымаць адзін аднаго, каб узгадаць, што мы жывыя, што мы будзем жыць, што жыццё ідзе наперад, і каб вясною сёння напоўнілася гэтая зала. Я вітаю вас!